Прывітанне, мае дарагія сябры! Сёння з вамі мы перачытаем беларускую народную казку «Разумная дачка». Жыў адзін бедны чалавек з жонкаю. Нарадзілася ў іх дачка. Прыйшлося спраўляць радзіны. А ў чалавека таго ні хлеба, ні да хлеба. Чым гасцей частаваць? Пайшоў бядняк на рэчку па ваду. Аж бачыць, ляжыць у кустах цялушка. Ды такая слабая, што сама і не ўстане. Прынёс ён цялушачку да хаты і кажа жонцы: «Давай зарэжам яе, будзе чым гасцей пачаставаць». Спадабалася жонцы цялушачка, такая рыжанькая ды лысенькая. «Не», – адказвае яна, – «хай лепш гадуецца». «Дык яна ж зусім кволенькая, яе, відаць, нехта знарок выкінуў, каб у хляве не здохла». «Нічога, можа, як і выгадуем. Падрасце дачка, будзе ёй малако». Паслухаў чалавек жонку, і пачалі яны гадаваць цялушачку. Акрыяла тая, расце, як на дражджах. І дачка таксама расце. Ды такая разумніца ўдалася, кемлівая. Вырасла з лысенькай цялушачкі слаўная карова. Пачала яе дзяўчынка ў поле ганяць. Загледзеўся аднойчы багаты сусед на карову бедняка. «Дзе ты яе ўзяў?» – пытаецца. Бядняк і расказаў яму ўсё, як было. «Эге», – кажа багацей, – «дык гэта ж мая цялушка. Я выкінуў яе, не думаў, што яна на ногі ўстане. А калі так, забяру сваю карову назад». Зажурыўся бедны чалавек. «Я ж яе гадаваў», – кажа, – «і яна цяпер мая». Не згаджаецца багаты. «Не аддасі па-добраму, пойдзем да пана на суд». Што рабіць? Пайшлі да пана на суд. Багаты падаў пану руку, прывітаўся. Вядома, багаты з багатым свае людзі. «Садзіцеся», – кажа яму пан. Багаты сеў у крэсла, а бедны стаіць ля парога. Пан на яго нават не глядзіць. «Ну, што добрага скажаш?» – пытаецца пан у багатага. «Дык вось, пані, якая справа?» – пачаў скардзіцца багаты. 7 гадоў таму гэты чалавек забраў маю цялушку і цяпер не аддае». Выслухаў пан і бедняка, а потым і кажа ім: «Добра, суд мой будзе такі. Загадаю я вам 3 загадкі. Што на свеце сыцей за ўсё? Што на свеце саладзей за ўсё? Што на свеце шпарчэй за ўсё? Хто адгадае, таму і карова дастанецца. Ідзіце да хаты, падумайце. Заўтра прыйдзеце з адгадкамі». Вярнуўся бедны чалавек да хаты, сеў і плача. «Чаго ты, тата, плачаш?» – пытаецца дачка. «Ды так і так», – адказвае бацька. «Хоча багаты сусед адабраць у нас карову. Пайшлі мы з ім да пана на суд, а той загадаў нам 3 загадкі. Хто з нас адгадае, таму і карова дастанецца. Дзе ж мне адгадаць тыя загадкі?» «А якія, тата, загадкі?» – пытаецца дачка. Бацька сказаў. «Нічога, тата, не турбуйся», – кажа дачка. «Кладзіся спаць. Раніца за вечар мудрэйшая. Заўтра што-небудзь прыдумаем». А багаты прыйшоў дадому і радуецца. «Ну, баба, карова будзе наша. Трэба нам з табою толькі адгадаць 3 загадкі. Што на свеце сыцей за ўсё, што саладзей за ўсё і што шпарчэй за ўсё». «Вось дзіва», – усміхнулася жонка, – «тут і адгадваць няма чаго. Сыцей за нашага рабога парсюка нікога на свеце няма. Саладзей за ліпавы мёд ад нашых пчол таксама нічога няма. А шпарчэй за нашага гнедага жарабца ніхто не зможа бегчы.
Ён жа як памчыцца, дык і вецер не дагоніць. Праўда? Згадзіўся багацей. Так я і скажу пану. Назаўтра прыходзяць бедны з багатым да пана. Ну што, адгадалі мае загадкі, пытаецца пан. Багаты выйшаў наперад. Ды тут і адгадваць няма чаго. Нікога на свеце няма сыцей за майго рабога парсючка, саладзей за ліпавы мёд ад маіх пчол і шпарчэй за майго гнедага жарабца. А ты, пытаецца пану бедняка, адгадаў? Адгадаў, пане. Няма нічога сыцей за зямлю, бо яна ўсіх корміць. Няма нічога саладзей за сон, бо хоць якое гора, а заснеш, дык і забудзешся. Няма нічога шпарчэй за людскія думкі, бо сам ты яшчэ тут, а думкі ўжо далёка-далёка. Правільна адгадаў бядняк. Прыйшлося пану прысудзіць яму карову. Хто гэта цябе навучыў адгадваць мае загадкі, пытаецца пану бедняка. Мая дачка сямігодка. Здзівіўся пан. Не можа таго быць, каб такая малая беднякова дачка адгадала яго загадкі. Захацелася яму паглядзець на разумную дзяўчынку. Прыехаў ён аднойчы да бедняка, а той якраз з жонкаю ў полі быў. Сустрэла пана беднякова дачка сямігодка. Дзяўчынка, пытаецца пан, да чаго мне коней прывязаць? Паглядзела дзяўчынка на сані і калёсы, што стаялі на двары, і кажа: можаш да зімы прывязаць, а можаш і да лета. Пан і вочы вылупіў. Як гэта можна коней прывязаць да зімы або да лета? Смяецца, відаць, з яго гэтае дзяўчо. Ну, ход да саней прывяжы, а ход да калёс, растлумачыла дзяўчынка. Бачыць пан, што беднякова дачка сапраўды надта разумная. Нават дарослы да такога не дадумаецца. Пагаварыў пан з дзяўчынкай і паехаў, а ёй сказаў, каб бацька да яго прыйшоў. Увечары прыйшоў бядняк да пана. Сапраўды, кажа пан, разумная твая дачка, але я ўсё ж разумнейшы. Даў пан бедняку рэшата яек. На, кажа, занясі дачцэ і скажы, каб яна пасадзіла на іх квактуху, ды вывела мне да заўтра куранят на снеданне. А не зробіць гэтага, загадаю бізуноў даць. Прыйшоў бядняк да хаты засмучаны, сеў на лаву і плача. Чаго ты, тата, плачаш? Пытаецца дачка. Ды вось, дачушка, бяда якая. Загадаў табе пан новую загадку і паказаў на рэшата з яйкамі. Сказаў, каб ты на гэтыя яйкі квактуху пасадзіла і вывела куранят да заўтра яму на снеданне. Хіба ж гэта можна зрабіць? Дачка падумала і кажа: нічога, тата, заўтра што-небудзь прыдумаем. А пакуль што бяры, мама, гэтыя яйкі, пячы яешню на вячэру. Раніцай дачка гаворыць бацьку: на табе, тата, гаршчок, ідзі да пана. Скажы, каб ён за дзень хмызняк высек, поле ўзараў, проса пасеяў, зжаў, ды ў гэты гаршчок насыпаў, куранят карміць. Пайшоў бацька да пана, падаў яму пусты гаршчок і сказаў усё, як дачка загадала. Пан падкруціў вусы, паморшчыўся і кажа: разумная твая дачка, ды я ўсё ж разумнейшы. Узяў ён 3 сцяблінкі лёну, падаў бедняку. Скажы дачцэ, каб яна да заўтра лён сцёрла, спрала, выткала і пашыла мне з яго кашулю. Вярнуўся бацька да хаты засмучаны. Дачка пытаецца: што сказаў табе пан? Падаў бацька ёй 3 сцяблінкі лёну і расказаў, што загадаў пан. Нічога, адказвае дачка, кладзіся спаць, заўтра што-небудзь прыдумаем. Назаўтра дае дачка бацьку 3 кляновыя дубчыкі і кажа: занясі пану і папрасі, няхай ён іх пасадзіць,
за адну ноч вырасціць і зробіць варштат для кроснаў, каб было на чым палатно яму для кашулі выткаць. Пайшоў бядняк да пана, падаў 3 дубчыкі і сказаў, як дачка навучыла. Пачырванеў пан і кажа: «Разумная твая дачка, нічога не скажаш, ды я ўсё ж разумнейшы. Перадай ёй, каб яна да мяне не пехатою прыйшла, не на кані прыехала, не голая і не адзетая, і каб падарунак мне прынесла, а я каб не мог яго прыняць. Калі зробіць усё гэта, то вазьму яе за дачку, вырасце, пані будзе, а не зробіць, дрэнна ёй будзе». Вярнуўся бацька яшчэ больш засмучаны. «Ну што табе тата пан сказаў?» – пытаецца дачка. «Ды вось, дачушка, нарабіла ты сваімі адгадкамі бяды і нам, і сабе». І расказаў пра новае заданне пана. Дачка засмяялася. «Нічога, тата, як-небудзь перахітрым пана і на гэты раз. Злаві ты мне толькі жывога зайца». Пайшоў бацька ў лес, паставіў сілок і злавіў зайца. Дачка закруцілася ў рыбацкую сетку замест сукенкі, села на кіёк і паехала з зайцам да пана. Пан стаіць на ганку і дзівіцца. Зноў перахітрыла яго беднякова дачка. Узлаваўся ён і нацкаваў на яе сабак. Думаў, што тыя разарвуць разумніцу. Дзяўчынка выпусціла з рук зайца, сабакі і памчаліся за ім. Падышла яна да пана. «Лаві, – кажа, – свой падарунак, вунь у лес пабег». Прыйшлося пану ўзяць разумную дзяўчынку за дачку. Паехаў неўзабаве пан за мяжу, а дзяўчынцы сказаў: «Глядзіш, каб ты тут без мяне не судзіла маіх людзей, бо дрэнна табе будзе». Засталася дзяўчынка адна ў маёнтку. Здарылася ў гэты час такая справа. Пайшлі 2 дзядзькі на кірмаш. Адзін купіў калёсы, другі кабылу. Запрэглі кабылу ў калёсы і паехалі дамоў. Па дарозе спыніліся адпачыць, ляглі і паснулі. А як прачнуліся, бачаць, бегае ля калёс малое жарабятка. Дзядзькі спрачаліся. Той, чые калёсы былі, кажа: «Жарабя маё, гэта мае калёсы ажарабіліся». А той, чыя кабыла, сваё даводзіць: «Не, жарабя маё, гэта мая кабыла ажарабілася». Спрачаліся і вырашылі ехаць да пана на суд. Прыехалі, а пана няма дома. «Рассудзі хоць ты нас», – просяць дзядзькі прыёмную дачку пана. Даведалася дзяўчынка, што ў іх за справа, і кажа: «Няхай той з вас, чыя кабыла, выпража яе з калёс ды вядзе ў адзін бок, а той, чые калёсы, няхай цягне іх на сабе ў другі бок. За кім жарабя пабяжыць, той яго і гаспадар». Дзядзькі так і зрабілі. Жарабя пабегла за кабылаю. На гэтым спрэчка ў іх скончылася. Вярнуўся пан з-за мяжы і дачуўся, што прыёмная дачка без яго суд учыніла. Узлаваўся, нарабіў крыку: «Што ж ты не паслухала мяне? Бяры сабе з маёнтка, што пажадаеш, ды ідзі да хаты, каб я цябе больш не бачыў». «Добра, – кажа дзяўчынка, – але мне хочацца на адыход цябе віном пачаставаць». «Частуй, – буркнуў пан, – толькі хутчэй». Напаіла дзяўчынка пана віном, ён і заснуў. Загадала тады яна слугам запрэгчы каня і палажыць пана ў карэту. Села сама і павезла яго да хаты. Дома з бацькам выцягнулі пана з карэты, перанеслі ў сенцы ды паклалі на салому. «Вось табе, – кажа, – пасцель замест пярынаў, ачухайся тут». Прачнуўся назаўтра пан і дзівіцца: дзе ж гэта ён? Убачыў сваю прыёмную дачку, якую прагнаў, і пытае: «Чаму я тут, у мужыцкай хаце ляжу?» «Сам так захацеў, – смяецца дзяўчынка,
Ты сказаў мне: бяры сабе з маёнтка ўсё, што пажадаеш, ды ідзі да хаты. Я і ўзяла цябе. Уставай, ды ідзі замест бацькі паншчыну адбываць. Ты мужык дужы, работнік з цябе будзе нядрэнны. Пачуў гэта пан, усхапіўся на ногі і так драпануў, што толькі яго і бачылі. Нават ад коней з карэтаю адрокся. Вось такая казка. Да пабачэння, сябры. Поспехаў вам. Да сустрэчы.